Слухая пра жабрацкія заробкі Марыны, хочацца ёй заданаціць. Які ўзровень зарплат у кіраўніцтва АБА? Вот вам канкрэтнае пытанне. У гранце Еўракамісіі мой заробак на рукі 1000 евро. Калі у мінулым годзе у нас быў грант USAID, мой заробак на піке на рукі быў 2000 евро. Это вялікая сума. Потому что за гэтыя грошы, якія я цяпер атрымліваю, я так бедна не жыла давно. Не франек, дзе грошы? Жартую.